Николай Михайлович Барейка, наш бацька. Усё жыццё ён аддаў гэтай зямлі. Усё жыццё ён працаваў у сельскай гаспадарцы. А гэтаму краю, гэтаму калгасу, які ў тыя часы меў назву «Сцяг перамогі», ён аддаў найлепшыя гады. 26 гадоў жыцця. 14 гадоў ён узначальваў калгас і 12 быў намеснікам старшыні. Зрэшты, і працуючы намеснікам, ён таксама фактычна рабіў тое, што рабіў і раней. Увесь вытворчы працэс, сувязь з людзьмі ў полі, на фермах, усё гэта было на ягоных плячах. Ён быў шчаслівы, таму што вельмі любіў гэтую працу. Яна ніколі не была яму цяжкай. Што такое любіў і як ён любіў? Тое, што рабіў, ведаем толькі мы, ягоная сям'я. Бо мы бачылі, як ён збіраўся на працу. Мы бачылі, калі ён прыходзіў. Калі апошнія камбайны сыходзілі з поля, тады ён вяртаўся у часы жніва. Калі ўсё заканчвалася, тады ён прыходзіў у часы пасяўной. Быў шчаслівым, бо любіў гэтую працу. Усё жыццё быў звязана з гэтай зямлёй. Усё жыццё працаваў у сельскай гаспадарцы. Шмат перажыў. Перажыў балючае сіроцкае маленства, якое прыпала на вайну. Перажыў вельмі цяжкую хваробу, якая напаткала яго ў войску, а служыў ён на флоце, на падводнай лодцы. Хвароба, якую ён там атрымаў і ад якой ледзьве выжыў, пераследавала яго ўсё жыццё, але ён ніколі не наракаў, ніколі не скардзіўся. Ён быў моцным. Ён меў падтрымку сярод людзей, якія працавалі разам з ім, і заўсёды меў падтрымку ад нас, ягонай сям'і. А яшчэ ён быў шчаслівым, таму што побач з ім былі прыгожыя жанчыны. Наша мамачка, светлай памяці, Валянціна Пятроўна, настаўніца, чалавек анёльскага характару. І другая ягоная жонка, наша незабываемая цёця Зіна, Зінаіда Александраўна, якая працавала тут жа ў калгасе разам з ім і якая была з ім да апошняга ягонага дня. Спадзяюся, што людзі, якія працавалі з ім і сёння памятаюць, якім ён быў, як ён ставіўся да іх, як ён дапамагаў ім не толькі ў працы, але ва ўсіх іхніх справах, як ён заўсёды быў побач, калі бяда напаткала. Спадзяюся, што памяць пра майго бацьку, Барейка Мікалая Міхайловича, заўсёды будзе светлай на гэтай зямлі.